шукала магілу салдата той апошняй айчыннай вайны. Ліст даслалі не маці, і так-то сваякі в інтэрнэце знайшлі. Фотаздымак у руцэ я трымаю. На ім юны зусім лейтэнант і з усмешкай на свет паглядае. Васільковы дзіцячы пагляд. 43-м яму было 20. Да вайны толькі школу прайшоў. Адняла вайна ў хлопца юнацтва. Маладым у бяссмерце ўвайшоў. Не пазнаў лейтэнант наш кахання, не паспеў ён стварыць і сям'ю, толькі зведаў ён горыч расстання ды страшэнную з немцам вайну. Няма вёскі, дзе бой вёў апошні, дзе пайшоў на салдат танкаў строй, дзе герой, лейтэнант зусім юны, даў загад свой апошні. За мной! Іх імёны адлілі ў граніце, дзе спакой вечны хлопцы знайшлі, подзвіг іх праз гады не забыты. Толькі цяжка іх родным знайсці. Пахаронка згубілася з часам, хтосьці нават без вестак прапаў. Ды калі застаешся сам-насам, то карыш сябе, дрэнна шукаў. Сэрца ёкнула, вось ён, здаецца, ў Чырнышах, нумар 125. Так, ён. І праз край радасць льецца. Удалося ўсё ж адшукаць. Нізка, нізенька долу схілюся, на магілу букет палажу. Абдыму я пліту ды прыльнуся. Прывітанне ад родных скажу. Памяць наша, к табе я звяртаюсь. Памяць наша, ты ўдзячную будзь. І праз сотні гадоў заклінаю, ты герояў вайны не забудь.